Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, калейдаскоп культурных навін на календары 24 верасня. Сёння ў праграме мы раскажам пра міжнародны круглы стол, прысвечаны 95-годдзю Інстытута беларускай культуры. Здзейснім відэавандроўку ў лабараторыю пры універсітэце амерыканскага штата Агайо і пагутарым з удзельнікам кінафорума краін СНД Мінск-2017, які цягам 3 дзён праходзіў у беларускай сталіцы. Не пераключайцеся. Цэнтр даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі ў рамках года навукі арганізуе міжнародны круглы стол, прысвечаны 95-годдзю Інстытута беларускай культуры, які адбудзецца 10 лістапада ў Мінску. Мэтай круглага стола з'яўляецца падсумаванне вынікаў развіцця інбелкульта, асэнсаванне яго значэння для гісторыі БССР у суверэннай Рэспублікі Беларусь, абмеркаванне праблем у вывучэнні гісторыі навукі Беларусі і перспектыў далейшага развіцця. Да ўдзелу ў круглым стале запрашаюцца гісторыкі, культуролагі, мастацтвазнаўцы, літаратуразнаўцы, мовазнаўцы, фалькларысты, музеязнаўцы і краязнаўцы. Заяўкі на ўдзел прымаюцца да 20 кастрычніка. Заўтра ў Гродні з гумарыстычнай праграмай выступіць Яфім Шыфрын. У мінулым годзе артыст, які, дарэчы, мае беларускія карані, адзначыў 60-годдзе. Але, нягледзячы на ўзрост, ён пакарае ўсіх сваёй энергіяй і нястомнасцю. Яфім Шыфрын не толькі паспявае даваць сольныя канцэрты, але і грае ў тэатры, здымаецца ў кіно, піша кнігі і займаецца бодыбілдынгам, вядзе асабісты блог, жывы часопіс і мае шмат іншых інтарэсаў. Заўтра ў праграме будуць гучаць гумарыстычныя мініяцюры. Добры настрой і зарад пазітыву гарантаваны ўсім. Паклоннікі вечнай класікі наступным вечарам у Вялікім тэатры Беларусі атрымаюць асалоду ад чароўнай музыкі Сергея Пракоф'ева ў балеце «Ромео і Джульетта». Аўтар лібрэта – беларускі харэограф, народны артыст СССР Валянцін Елізар'еў. Гісторыя вечнага кахання на сцэне Вялікага тэатра Беларусі была пастаўлена ў 1988 годзе. І тым не менш, яна дагэтуль не страціла сваёй актуальнасці. Вытанчаныя касцюмы, яркія дэкарацыі і бездакорная харэаграфія дапамаглі спектаклю набыць папулярнасць і любоў як сярод гледачоў, так і сярод тэатральных крытыкаў. Сучасны мастацкі тэатр заўтра ўвечары запрашае на спектакль «Інтрыганы». Камедыю па п'есе «Тэатр» сучаснага грузінскага драматурга Алашы Бугадзе паставіў рэжысёр Іраклі Гогія. Абодва аўтары – папулярныя і вядомыя персоны ў грузінскай культуры і мастацтве. Камедыя «Інтрыганы» паказвае закуліссе тэатра і распавядае пра ўсе скандалы, інтрыгі і асабістае жыццё рэжысёра Алеся Багамола. Яго жонка – сексапатолаг, цешча – празорлівая, прыемны сын – эмігрант. Сюжэтныя лініі пераплятаюцца і яшчэ больш заблытваюцца з іншым бокам сюжэта – рэпетыцыямі новай п'есы, якую напісаў герой Алесь з нейкім вялікім аўтарам. Прыходзьце заўтра ўвечары ў тэатр і паспрабуйце разабрацца ва ўсіх хітраспляценнях лёсаў і сюжэтаў. Далей прапануем вам завітаць у лабараторыю, што працуе пры універсітэце амерыканскага штата Агайо. Там вырабляюць копіі старажытнай зброі. Галоўная мэта ў тым, каб зразумець, як выкарыстоўвалі гэтую зброю тысячы гадоў таму. Археолог Мэтін Эрен назваў свае доследы эксперыментальная археалогія. Мы, як і звычайныя археолагі або традыцыйныя археолагі, вывучаем артефакты, але паколькі старажытнасці, якія мы дастаём з зямлі, бясцэнныя, мы не можам праводзіць з імі тэсты. Мы ўзнаўляем артефакты, копіі каштоўнасці не маюць, таму мы кідаем іх, ламаем і робім усё, чаго не можам зрабіць з арыгіналамі. Лабараторыя працуе каля года. За гэты час навукоўцы выявілі тое, што лічаць вынаходствам старажытных жыхароў амерыканскага кантынента. Гэта наканечнікі стрэл з невялікімі выемкамі, якія рабілі зброю больш даўгавечнай. Навукоўцы кажуць, што дзякуючы лабараторыі многія рэчы адкрываюцца для іх зноўку. Дзіўна тое, што дзякуючы інжынерным дасягненням 21 стагоддзя мы спрабуем зразумець тое, што людзі разумелі яшчэ 11-12 тысяч гадоў таму. Даследчыкі таксама адзначаюць, што для карыстання такой зброяй патрэбны былі гады трэніровак. Тэатр Геннадзя Гладкова «Тэрыторыя мюзікла» заўтра прадстаўляе блазнаўскі рок-мюзікл у 2 дзеях «Страсці па цілю». Фландрыя, 16 стагоддзе, змрочныя часы інквізіцыі, вольналюбівыя фламандцы пад уладай іспанскага караля. У сям'і вугальшчыка Клааса нарадзіўся сын Ціль па мянушцы Уленшпігель. І наканавана яму было стаць героем фламандскіх легенд і вандраваць па белым свеце, услаўляючы ўсе добрыя і рагочучы над глупствам.
Знакаміты валацуга і свавольнік стаў народным кумірам і змагаром за свабоду, бессмяротным духам Фландрыі. Слаўны персанаж фламандскага сярэднявечча зноўку выйдзе на падмосткі ў новым сцэнічным прачытанні легендарнай п'есы заўтра ўвечары. Думаецца, панядзелак дзень, які найлепш падыходзіць да містыкі, чартаўшчыны і чарадзейства. І калі ёсць жаданне паказытаць сабе і нервы, і думкі да ўсяго і з любімымі героямі твора спаткацца, запрашаем заўтра ўвечары ў тэатр-студыю кінаакцёра. Там прадставяць майстра і Маргарыту. У спектаклі па матывах аднайменнага твора Міхаіла Булгакова задзейнічаны лепшыя беларускія акцёры: Павел Харланчук-Южакоў, Юлія Палубінская, Алла Проліч, Александр Кашпіраў ды іншыя. Так што задавальненне гарантавана. У Нацыянальным гістарычным музеі распачала сваю працу унікальная выстава «Моднае стагоддзе», на якой прадстаўлены гістарычныя касцюмы з найбуйнейшай у свеце прыватнай калекцыі Александра Васильева, вядомага гісторыка моды, мастацтвазнаўцы, калекцыянера, тэатральнага мастака, тэлевядучага праграмы «Модны прысуд». У экспазіцыі прадстаўлена больш за 100 касцюмаў і некалькі сотень аксесуараў, ювелірных вырабаў і майстэрскай біжутэрыі. Увазе наведвальнікаў прапануюцца ўборы ад вядомых куцюр'е і дамоў мод, такіх як Поль Пуарэ, Коко Шанель, Марыяна Фартуна, Ів Сен-Лоран і іншых. Сярод экспанатаў вячэрнія і бальныя сукенкі, адзенні для ўрачыстых цырымоній і святаў, касцюмы, якія належалі вядомым артыстам тэатра і кіно. Што цікавага адбываецца гэтым часам у музычным свеце, даведаемся з наступнага сюжэта. Ісландская дзіва Бьорк выпустила новый кліп на сінгл «Брама», які ўвойдзе ў яе новы альбом «Утопія». Спявачка з'яўляецца ў сукенцы, якую для яе стварыў дызайнер Александр Мікель. Творца ўдакладніў, што праца над нарадам доўжылася 870 гадзін. 550 сышло на выраб каркаса з ПВХ-пластыку і 320 на вышыўку. Здымаў сюррэалістычнае відэо медыямастак Эндрю Томас Хуан. Бьорк адзначыла, што яе новая музыка расказвае пра каханне, але ў трансцэндэнтным накірунку. Скандынаўскі майстар змрочнага рамантызму Джей Йоханссон вырашыў зарыць сякеру вайны і выпусціў аднайменны альбом. Гэта ўжо 11-я студыйная пласцінка музыканта, за клавішнай пералівы адказвае Эрык Янсен. За аўтарства 13 песень сам вакаліст і мульціінструменталіст. Крытыкі адзначылі, што Джей, змяшаўшы розныя музычныя накірункі ад джаза да сінті-попа, стварыў сапраўдную магію. Альтэрнатыўныя рокеры Foo Fighters распачалі для сябе галіну алхіміі. Гурт змяшаў бетон з золатам і атрымаў 9-й студыйны альбом. Дэвід Грол абяцаў зорны склад музыкантаў і стрымаў слова. У некаторых песнях за барабанамі Пол Маккартні, на бэк-вакале Шон Стокмен, Элісон Мосхарт і Джастін Тімберлей. Пра апошняга фронтмен пажартаваў пасля запісу, што ў хлопца адназначна ёсць будучыня. Самі аўтары называюць свой новы альбом сумессю магутнага экстрэмальнага рока і пачуццёвай поп-музыкі. Да дня горада Мінска ў гарадской мастацкай галерэі твораў Леаніда Шчамялёва разгарнулася выстава «Прызнанне гораду» мастачкі Ілоны Касабука. Экспазіцыя жывапісных і графічных твораў прысвечана 950-годдзю юбілея горада, у якім нарадзілася і жыве аўтар. Дарэчы, геаграфія жывапісных работ Ілоны Касабука распасціраецца ад Партугаліі да Кітая і Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў. Творы, прысвечаныя роднаму Мінску, спалучаюць у сябе творчы вопыт, атрыманы ў розных кутках свету. Выстава дзейнічае да 1 кастрычніка. У выставачнай зале музея гісторыі беларускага кіно ў рамках культурнага супрацоўніцтва паміж Літоўскай рэспублікай і Рэспублікай Беларусь і ў сувязі з 25-годдзем устанаўлення дыпламатычных адносін паміж нашымі краінамі ладзіцца выстава «Літоўская прэс-фатаграфія. 15 гадоў». На выставе прадстаўлены лепшыя творы 15-га конкурсу прэс-фота Літвы, выключны гадавы агляд найбольш значных падзей сучаснага жыцця краіны вачыма прафесійных літоўскіх фатографаў за 2015 год. У рамках экспазіцыі прадугледжана партфоліа-рэвю і шэраг лекцый, якія будуць цікавыя не толькі прафесійным фатографам, але і ўсім аматарам дакументальнай фатаграфіі. Да 500-годдзя беларускага кнігадрукавання Нацыянальны гістарычны музей Рэспублікі Беларусь прэзентуе выставу «Скарына. Асветнік-гуманіст». Фотавыстава разгарнулася ва ўнутраным дворыку музею, дзе на працягу некалькіх гадоў рэалізуецца культурна-асветніцкая праграма «Стары новы двор». Выстава не навуковы аналіз спадчыны Скарыны, а своеасаблівая мастацкая прэзентацыя юбілейнай тэмы сродкамі сучаснай фатаграфіі.
У аснове паказа матэрыялы з фондавых калекцый Нацыянальнага мастацкага музея, Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Аўтары мастацкай канцэпцыі выставы Олег Лукашевіч і Александр Аляксеев, вядомыя шэрагам ілюстраваных выданняў, прысвечаны гісторыка-культурным помнікам Беларусі. Праект адрасаваны самай шырокай аўдыторыі і працуе да пачатку кастрычніка. Да 500-годдзя беларускага кнігадрукавання ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі разгарнуўся міжнародны выставачны праект «Францыск Скарына і яго эпоха». У экспазіцыі прадстаўлены кнігі Францыска Скарыны і яго паслядоўнікаў са збору Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі, бібліятэк Германіі, Латвіі, Польшчы, Расіі, Славакіі і Славеніі. Пражская Біблія Скарыны 1517 года, кніга Іудзіф 1519, Малая падарожная кніжыца 1522, Біблія Гутенберга, Статут Вялікага княства Літоўскага 1588 года. Гэта першая такая выстава не толькі ў Беларусі, але і ў Еўропе, дзе адначасова прадстаўлена такая вялікая колькасць кніжных артэфактаў. І яшчэ цягам 3 дзён у беларускай сталіцы праходзіў першы кінафорум краіны СНД «Мінск-2017». Увазе гледачоў былі прапанаваныя 9 фільмаў, якія выйшлі на экраны за апошнія 2 гады. Здымачная група праграмы «Калейдаскоп» завітала на мерапрыемства і пагутарыла з яго удзельнікамі. Сарик, здравствуйте. Ваш фильм уже получил приз за лучшую операторскую работу и был номинирован на «Оскар». А чем для вас важно участие в кинофоруме стран СНГ в Минске 2017 этой картиной? Ну, во-первых, всегда хочется показать свою картину большему количеству людей, и это очень приятно, что нас пригласили, и картина живет, и будут люди, они ее посмотрят, и в очередной раз кто-то выразит свое мнение по ней, а мне будет приятно, что моя картина востребована. И кроме того, я считаю, что любой кинофорум – это собрание киносообщества, где мы обсуждаем будущее кино, реальные проблемы, и зарождаются партнерские отношения, и все это приводит к хорошему результату. Вы режиссер множества фильмов развлекательного жанра и комедии. И тут вдруг фильм «Катастрофа». А можно ли сказать, что вы к этой теме шли давно? Безусловно, большинство фильмов, выходящих в широкий прокат по миру, это развлекательное кино. И для того, чтобы быть в профессии, периодически нужно снимать развлекательное кино. Но когда появилась такая возможность сделать фильм о землетрясении в Армении, и я, будучи ребенком, сам застал землетрясение, я помню этот ажиотаж, я помню эти обсуждения. У меня была мечта сделать это кино, и, слава богу, она воплотилась. Думаю, что во время съемок картины было множество эмоциональных моментов. А какие из них запомнились особо? Безусловно, эмоциональных моментов много, но съемочная группа, я как режиссер, мы все выплакали еще на подготовке, потому что, когда ты изучаешь, ты смотришь все архивы, документальные кадры, невозможно не плакать. И когда ты уже снимаешь кино, это своего рода работа. Конечно же, это все серьезный стресс, потому что в кадре тела, завалы, и это все по-настоящему выглядит. И понятно, что это проникает. То есть у нас каждый день были трогательные сцены, и каждый день мы заканчивали съемки минутой молчания. Главную роль в картине исполняет Константин Лавроненко. Наверняка выбор был не случайен. Он потрясающий артист. Понятное дело, что не было проб Константина Лавроненко. Мы с ним встретились, я ему предложил. Во-первых, он взрослый человек и очень хорошо помнит те события. Он прочитал сценарий, согласился, и после премьеры подходил ко мне и говорил, что он очень счастлив, что ему довелось сыграть в этом фильме. И я очень рад, что в моем фильме играл лауреат Каннского фестиваля. Вы наверняка наблюдали реакцию зала на свою картину. А были ли моменты, когда казалось, что зрители переживают ту же боль, что и ее герои? Ой, я прошел много премьеры от Еревана до Минска. Везде звучали аплодисменты в конце фильма, а в Москве нам устроили стоячие овации минут на 10. Конечно, я все это видел, и это очень трогательно, и мне очень приятно, что я имею к этому фильму отношение. И очень многие люди говорят, что это действует как терапия, что ты вылечиваешься, что ты понимаешь, что у тебя, по сравнению с тем, что пережили люди, вообще нет в жизни никаких проблем. Через трагедию ты рассказываешь о любви к жизни, что все равно жизнь самое главное. Поэтому я думаю, что самый важный этот посыл, что пока есть надежда, есть человек, в этом фильме есть. Спасибо вам большое. Желаем счастливой экранной жизни вашему фильму. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп культурных навін можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру, заставайцеся на «Беларусь-3».